Скандал вакол варшаўскага шпіталя набірае абароты. І акурат Дональда Туска і канкрэтна грамадзянская кааліцыя сам сабе шкодзіць. Чым скончыўся канфлікт паміж Наўроцкім і Зяленскім? І ці скончыўся ён? Якім палітыкам палякі найбольш давяраюць? Вынікі новага апытання называюць сенсацыяй. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы, замість зноў Максіма Кірыл, і мы размаўляем пра польскую палітыку. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод зроблена дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так – гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промокод зроблена 10 дае зніжку 10%. 25 верасня запрашаем на канферэнцыю Белтех у Варшаве, галоўную канферэнцыю беларускага IT-камьюніці. Спецыяльна для вас квіткі са зніжкай 10% па промокодзе зроблена. Калі вы даўно хочаце пачаць свой бізнес, але ўсё ніяк, то гэтая рэклама для вас. 8 ліпеня ў Варшаве адбудзецца мітап першы раз для беларусаў і беларусак, якія хочуць запусціць свой першы бізнес у Польшчы, або ўжо нешта пачалі і шукаюць падтрымкі і экспертызы. І не пужайцеся, гэта не будзе лекцыя з тэорыі з падручніка. На мітапе выступяць стваральніцы і стваральнікі ўжо знаёмых вам брэндаў: Камбуча Forever Young Камбуча, бургерная Бургер Лаб, ювелірнага брэнда Хамі і б'юті плейса Норм. Будуць шчырыя гісторыі, факапы, высновы з гэтых факапаў і расказы пра тое, што працуе менавіта ў Польшчы. І яшчэ раз, мітап пачнецца 8 ліпеня ў 18:00 у Варшаве. Удзел бясплатны, але колькасць месцаў лімітаваная, таму лепш запісацца загадзя. Дэдлайн ужо хутка, таму бяжым па спасылцы ў апісанні. Кірыл, калі шчыра, калі мінулым разам размаўлялі пра скандал у шпіталі ў Варшаве, асабіста мне падавалася, што там ужо нічога новага не будзе. Я памыляўся, і на гэтым тыдні выйшла вялікае скандальнае інтэрв'ю доктара, які быў тым чалавекам, які быццам бы распавёў пра праблемы ў шпіталі. І пасля гэтага началіся новыя скандалы, каментары, хтосьці кагось абвінавачвае, хтосьці абараняецца. Давай пра ўсё гэта максімальна так сцісла і самае важнае распавядзем. Давай вось пра гэта інтэрв'ю на канале Zero. Што там адбылося? Ну так, фактычна, тыдзень таму здавалася б, што яшчэ можна дадаць да гэтай тэмы, але ў панядзелак, то бок 2 дні пасля таго, як мы здымалі, але перад публікацыяй нашага папярэдняга выпуску, на канал Zero прыйшоў так званы сігналіст. Сігналіст — гэта у польскай мове чалавек, які падае сігнал, так? То есть менавіта той чалавек, які стаўся крыніцай інфармацыі пра той ці іншы скандал, звычайна, нейкую аферу. Так. Гэта хірург, доктар Эміль Янджыевскі. Дарэчы, гэта вядомы хірург, то бок гэта не, скажем так, не абы хто. І ён зрабіў ягонае інтэрв'ю на канале Zero мела эфект такой сапраўды малай тактычнай атамнай бомбы. Бо тыя рэчы, якія распавёў спадар Эміль падчас гэтага інтэрв'ю, выходзіць ужо проста па-за нейкія там межы, абсалютна межы чагосьці дазволенага. І пасля гэтага інтэрв'ю гэты скандал пачаў набіраць новыя абароты. І што ў чарговы раз, дарэчы, пацвярджае і даказвае, што гэтая афера — гэта не проста нейкі невялічкі скандальчык, які, як кажуць па-польску, розэйдзеся па косцях. Так, то бок неяк там замяцецца пад дыван, так, і, можа быць, будзе рабіць выгляд, што нічога не здарылася. Гэты скандал сапраўды мае патэнцыял, каб стацца тымі самымі новымі асмярнічкамі, пра якія мы размаўлялі тыдзень таму. Давай яшчэ я максімальна коротка нагадаю, у чым сутнасць скандала. Паўднёвы шпіталь у Варшаве. Там працаваў лекар, які таксама быў радным ад грамадзянскай кааліцыі. Ён быў і палітыкам, і доктарам, і ён зарабіў за 2025 год 1,6 мільёна злотых. І калі пачалі спраўджаць дакументы, апынулася, што яму трэба было працаваць літаральна амаль 24 гадзіны на 7.
І яшчэ была праблема ў тым, што ён сумяшчаў адразу некалькі розных роляў, быў і палітыкам, і доктарам, хадзіў на нейкі інтэрв'ю як эксперт да медыяў. Как бы аказвалася так, што ў адну і тую ж гадзіну ён мусіў і там умоўна працаваць у шпітале і бысці дзесьці, не ведаю, на нейкім падкасці. Ну, гэта, вядома, не вельмі рэальна. Вось, і пачалася вялікая афера, пачалі спраўджаць. Доктар спачатку як бы адмаўляўся ад каментароў, потым вярнуў частку грашэй, сам сышоў з рады, хіба. Так, А, ён сам падаў у адстаўку з Так. пасады раднага. Так. Вось, каментары ад палітыкаў былі даволі неўпэўнены, што ж тут как бы казаць. Казалі з абозу улады, як бы так сказаць, казалі, што ну агулам піс таксама прыкладна так рабіў, как бы што такога. І праблемай было не толькі тое, што гэты Давід Кацпшык, хіба, што ён не проста зарабіў шмат грашэй, а праблема ў тым, што з'явілася як бы інфармацыя, што ў гэтым шпітале быў спецыяльны як бы аддзел салонік VIP, у якім без чэргі прымалі палітыкаў грамадзянскай кааліцыі. Ну і гэта зразумела, што зусім як бы абурыла публічнасць. Вось, і ты сказаў, што хірург знакаміты ў Польшчы даў інтэрв'ю, і там былі новыя шакуючыя факты. Давай вось пяройдзем да іх, бо зразумела, што інтэрв'ю вялікае. Што ён такога галоўнага там сказаў? Бо ён выдвінуў даволі моцныя абвінавачванні. Дарэчы, вось дазволю сабе таксама рэмарачку. Вось той час, які прайшоў з нашага папярэдняга выпуску, то бок за гэты тыдзень, паказаў, што найважнейшай праблемай для грамадзянскай кааліцыі у дадзеным выпадку будуць не заробкі гэтага лекара. Ось, бо калі б гаворка ішла толькі пра тое, што ён там сабе, гэта, канечне, ну, я не ставлю абвінавачванне, ось, бо гэта справа пракуратуры, але што ён нібыта там прыпісваў сабе дадатковыя гадзіны, ось, і такім чынам зарабіў там дадатковыя сотні тысяч злотых. Да чаго ён, дарэчы, пасрэдна прызнаўся ўжо, абвесціўшы, што ён верне 500 000 злотых гэтаму шпіталю. То бок як бы гэта можна лічыць такім прызнаннем сваёй уласнай віны. Але найгалоўнейшая праблема менавіта будзе вось гэты салонік VIP. Ось, бо тое, што палітыкі варшаўскія грамадзянскай кааліцыі дзесяткамі прыходзілі ў гэты шпіталь і мелі абслугоўванне па-за чаргой, менавіта гэта з'яўляецца найважнейшай праблемай. Ось, і я цягам гэтага тыдня бачыў розныя, напрыклад, апытанкі, нават вулічныя апытанкі людзей, якія рабіла выданне, напрыклад, Гонец.пл. Ось, яно знакаміта тым, што яны робяць вельмі шмат розных такіх апытанак на вуліцах польскіх гарадоў, так? І яны пыталіся палякаў, пацыентаў гэтага шпіталя перад гэтым самым шпіталем, і не было аніводнай асобы, якая б, прынамсі, нейкім чынам ці то бараніла, ці прынамсі ці спрабавала апраўдаць вось тыя дзеянні палітыкаў. Так, дарэчы, вось алею у гэтае вогнішча даліла, напрыклад, адна з дэпутатак грамадзянскай кааліцыі, бо выцекла інфармацыя, што яна атрымала нейкае даследаванне, на якое звычайныя людзі чакаюць часам нават 2 гады, бо гэта была гастраскапія. Яна атрымала цягам пары тыдняў. То бок яе ўціснулі недзе там у нейкі тэрмін. Так, калі журналісты звязаліся з ёй, то яна дазволіла сабе сказаць такую рэч, што ёй насамрэч павінны падзякаваць за тое, што яна скарысталася гэтым тэрмінам, і што гэты тэрмін не прапаў. Вось, і гэтыя яе словы патрапілі ў СМІ. Ось, запіс размовы з ёй. Ось, можаце сабе ўявіць рэакцыю звычайных людзей, якія месяцамі ці гадамі чакаюць вось на нейкія такія даследаванні. Вось, а цяпер вернемся да словаў спадара Эмілі Янджэевскага. Найгалоўнейшае, што ён там сказаў, бо там было вялікае інтэрв'ю, і няма сэнсу ўвогуле яго абмяркоўваць, бо там амаль што проста пацвярджаецца тое, аб чым мы размаўлялі і ў мінулым выпуску, і ў сённяшнім. Але галоўнае, ён абвінаваціў шпіталь у тым, што праз некампетэнтнасць кіраўніка прыёмнага пакою, то бок вось гэта гаспадара Давіда Кацпшыка,
якому 27 гадоў, і 8 які хіба. 8, бачыце, 28 гадоў, і які быў кіраўніком прыёмнага пакою, не маючы лекарскай спецыялізацыі, што праз ягоную некампетэнтнасць там паміралі людзі. Вось. Пры гэтым, што цікава, ён не сказаў, што ён сам бачыў тое, як нехта там памёр, вось, не атрымаўшы адпаведнага лячэння ў адпаведным часе. Гаворка ішла пра тое, што ён чуў ад іншых лекараў, што вось здараліся такія сітуацыі, што праз некампетэнтнасць гэтага лекара людзі не атрымлівалі адпаведнага лячэння і праз гэта паміралі. Вось. Гэта, пагадзіцеся, ўжо абвінавачванне неверагодна сур'ёзнае. Вось. І гаворка ідзе пра тое, што там ледзь не дзесяткі людзей сталіся ахвярамі ось такіх дзеянняў. Там Вось. І хіба было две там канкрэтныя гісторыі, пра які ён распавядаў. так, там былі дзве канкрэтныя гісторыі, але скажу так, гаворка ішла пра тое, што цягам вось гэтага часу там больш людзей вось сталіся такімі ахвярамі. І ў гэтым моманце, канешне ж, акрамя таго, што гэта проста неверагоднае сур'ёзныя абвінавачванні і якія вельмі моцна дзейнічаюць на грамадскую думку, тут ужо справай зацікавілася і пракуратура. У выніку гаспадар Давід Каспчык, гаспадар Эміль Янджыевскі, быў выкліканы ў пракуратуру на допыт. Ось, дзе ён, прыйшоўшы на допыт, адмовіўся ўвогуле адказваць на нейкія пытанні, саслаўшыся на тое, што ў яго няма пэўного цніка, то бок прадставіцеля, то бок адваката. Вось. Ну і вось у гэтым моманце, скажам так, сутыкнуліся два погляды, так, бо з аднаго боку, калі ты высоўваеш такія сур'ёзныя абвінавачванні, то, калі ласка, адказвай на пытанне пракуратуры, так, калі ў цябе няма адваката, то падрыхтуйся і знайдзі сабе адваката, так. Вось. І гэта дало нейкае паліва, скажам так, для вось боку гэтага праўрадавага, вось, якія пачалі казаць, што вось гэты гаспадар Эміль Янджыевскі, магчыма, нават усё гэта прыдумаў, так. Я ў дадзены момант не бяруся ўвогуле ацэньваць праўдзівасць ягоных словаў, бо ў мяне няма нейкіх падставаў ані для таго, каб сцвярджаць, што гэта праўда, ці наадварот, што гэта неправда. Вось. Здаецца, што сёння панядзелак, калі мы здаваем, што сёння будзе другая спроба правесці допыт з гэтым доктарам. Вось. І, канешне ж, паглядзім, што ён будзе адказваць, як гэтая справа развінецца. Вось. Але так ці інакш, гэтае абвінавачванне гэта ўжо нешта сапраўды неверагодна сур'ёзнае. Дам толькі адну дэталь, што сам хірург распавёў, што ў яго і ў Давіда Кацпчыка быў канфлікт. І пра гэта ёсць быццам бы шмат сведчанняў, то бок і нават у яго былі нейкія словы інтэрв'ю у хірурга, што ён хоча, каб у Давіда ніколі, то бок, каб ён ці то назаўсёды выйшаў з прафесіі, ці нешта такое. Ну, то бок, там ёсць відавочны канфлікт паміж двумя людзьмі. І гэта, мне падаецца, таксама важны кантэкст, які трэба ўлічваць у гэтай гісторыі. Зноў-такі, я не кажу, што праз гэта усе яго словы неправда, як і не кажу, што ўсе яго словы праўда. Бо тут сапраўды трэба, каб выясніла пракуратура і гэтак далей. Але важна. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод зроблена дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Падрыхтуйся і здай экзамен TELC у школе польскі на так. Сертыфікат TELC можна выкарыстаць пры падачы дакументаў на карту рэзідэнта ЕС, а таксама пры паступленні ў універсітэт і на працы. Код зроблена 10 дае зніжку 10% на інтэнсіў да экзамена. Окей, давай да рэакцыі пераходзіць. Што, вось ты ўжо распавёў пра дэпутатку, якая класна расказала, што скажыце дзякуй, што я заняла гэты тэрмін. Як агулам рэагуюць палітыкі? Што як бы змянілася, можа?
Ну, агулам пра палітыкаў апазіцыі я нават зараз не буду казаць, бо там усе вядома, так, бо для іх гэта палітычная паліва, яны гэтым карыстаюцца, ну і слушна, дарэчы, бо я б на іх месцы таксама такой тэмай карыстаўся ў палітычным сэнсе. Вось гаворка перадусім пра рэакцыю вось урадавай кааліцыі. Вось, канешне, вось гэтая спадарня дэпутатка, яна выдатнейша апісала вось тую катастрофу іміджавую, якую сама сабе стварае грамадзянская кааліцыя. Ну, вось. Бо калі мы мінуў тыдзень вось, былі чарговыя новыя рэакцыі, чарговыя новыя каментары з боку розных палітыкаў, але амаль што ўсё зводзіцца да таго, што вось нашыя папярэднікі рабілі вось тое ж самае. Вось. Амаль што нічога новага яны не дадалі і не сумелі збудаваць нейкай новай лініі абароны сваёй, вось, якая б выглядала лагічна і прынамсі быў бы нейкі дэмэдж-кантроль вось так званы, так? Вось. У выніку мы маем апраўданне, што вось нашыя папярэднікі 8 гадоў вось, рабілі тое ж самае, таксама займаліся такімі самымі рэчамі. Вось пры гэтым гэтае гэтае апраўданне гучаць, ну, прабачце, па-дзіцячаму. Вось, і баронячы сябе такім чынам, дакладна ў палітыцы нічога добрага не зробіш. Вось. Калі гаворка пра нейкія ўжо такія больш сур'ёзныя крокі, вось, то Рафал Часкоўскі, які, скажем так, менавіта ён адказны ўсё ж такі за варшаўскія ўсе справы, якія звязаны з грамадзянскай кааліцыяй, вось, то он пачаў рабіць нейкія рухы, там, здымаючы з пасадаў тых ці іншых там людзей, якія займаюць пасады ў розных спілках, так, належных да варшаўскай ратушы. Вось. Але калі гаворка пра больш высокі ўзровень, то бок вось пра ўзровень ужо ўраду ці самога Дональда Туска, то на дадзены момант, на жаль, я не бачу ўвогуле амаль што нічога. Вось. І гэта моцна б'е, скажам так, вось у грамадзянскую кааліцыю, то бок яны самі сабе фактычна гэтым шкодзяць. Мгм. Вось твая як бы рэфлексія, наколькі ўсё ж такі гэта можа зашкодзіць ураду? Ну, калі мы паглядзім на гісторыю таго, што адбывалася, напрыклад, у папярэдніх урадах грамадзянскай кааліцыі яшчэ вось, скажам так, 10-15 гадоў таму, і як сябе паводзіў Дональд Туск і ягонае асяроддзе пры розных аферах, вось, то у мяне ў дадзены момант аналогія, скажу, хутчэй з менавіта аферай подслуховай, вось, тая, якая выбухнула ў 2014 годзе. Бо, напрыклад, яшчэ раней, у 2009 годзе, вось, была так званая афера Хазардова, вось, азартная афера. Вось, яна, там гаворка ішла пра тое, што журналісты раскапалі, што розныя палітыкі высокага рангу з грамадзянскай кааліцыі займаліся лоббінгам пры пісанні уставы, якая мела кантраляваць рынак азартных гульняў. Вось. І ў той час Дональд Туск павёў сябе вельмі жорстка. Ну, вось. Ён проста, скажем так, калёным жалезам, вось, выпаліў усіх абсалютна, хто быў, прынамсі, нейкім чынам запятнаны той аферай. Паляцелі головы, я памятаю, што міністр спорту, некалькі важных партыйных чыноўнікаў з грамадзянскай кааліцыі, усе вылецелі з партыі, вылецелі з ураду, і іхнія палітычныя кар'еры просто аднамаментна скончылася. Вось, у дадзены момант мы бачым вельмі вялыя рэакцыі і самога Дональда Туска і іншых палітыкаў КО, вось, што прыводзіць да таго, што гэтая афера, увогуле увесь гэты скандал, ён просто паволі гніе. Вось. І вот такое павольнае гніенне, так, калі няма нейкіх рашучых рухаў, каб пакараць адпаведныя асобы, ці паказаць, што вось ты не будзеш талераваць вось такіх захаванняў у сваёй партыі, так, прыводзіць да таго, што гэта ў перспектыве можа вельмі моцна пашкодзіць і згуляць на паніжэнне рэйтынгу самой партыі. Вось. І пры гэтым такое падзенне рэйтынгу можа быць значна больш трывалым. Як гэта здарылася, напрыклад, вось менавіта ў 2014 годзе, калі вельмі кепскія
рэакцыя Дональда Туска і ягонага асяроддзя на вось тую аферу з падслухам прывяла да таго, што рэйтынгі партыі грамадзянская кааліцыя упалі на наступныя гадоў прыкладна 10. Вось. І адбудаваліся ўжо бліжэй да гадоў 20-х. Тваё меркаванне, адчуванне, вось ты казаў пра тое, што раней ляцелі головы, як бы ці чакаць нейкіх больш-менш гучных адставак зараз, бо як бы пачалася ініцыятыва з тым, што мы сабраецца рэферэндум аб адстаўцы Рафала Часкоўскага. Як ты ўжо казаў раней, што хутчэй за ўсё гэта як бы нічога з гэтага не будзе, але можа ўсё ж такі адстаўкі нейкія будуць. Можа міністрку ці міністра нейкага, можа, не ведаю, сам Дональд Туск можа падаць у адстаўку. Чаго чакаць? Ну, пачну з таго, што збор подпісаў пад ініцыятывай, каб правесці рэферэндум аб адстаўцы Часкоўскага, ну, канечне, сабраць подпісы яны могуць, але па шчырасці я ўсё так жа не асабліва веру ў тое, што гэты рэферэндум будзе эфектыўным, так? Бо нягледзячы на ўсё, Варшава — гэта бастыён грамадзянскай кааліцыі. Так, і Рафал Часкоўскі перамог тут двойчы ў першым туры. Вось. Таму гэта неверагодна складаная задача, каб мабілізаваць людзей настолькі, каб яны масава прыйшлі і прагаласавалі за адстаўку Рафала Часкоўскага. Але паглядзім. Вось, паглядзім. Гэта так ці інакш гэта будзе цікавая ініцыятыва, это будзе цікавы час. Калі гаворка пра Дональда Туска, то я абсалютна не веру ў тое, што ён сядзе ў адстаўку, і гаворка не таму, што ось я такі пратускаўскі чалавек, які не верыць у тое, што Польшча без яго дасць сабе рады. Але не, гаворка ідзе пра тое, што проста няма нікога. Ось, сам рэч, хто мог бы яго замяніць на гэтай пасадзе. Так? Ёсць толькі адзін чалавек, які, скажам так, больш-менш настолькі папулярны, як Дональд Туск. Гэта Радаслаў Сікорскі. Але пры гэтым Радаслаў Сікорскі, як я шмат разоў таксама падкрэсліваў у падкасце, ён не партыйны чыноўнік. Вось. Ён, скажам так, не мае свайго асяроддзя ў партыі, такога вельмі моцнага. Так? Вось. І гэта не асабліва добры кандыдат менавіта на прэм'ер-міністра. Ён можа быць добрым матэрыялам на кандыдата на прэзідэнта. Так? І гэта хутчэй за ўсё так. Вось. Але дакладна не на прэм'ер-міністра. Акрамя таго, у дадзены момант ўсё ж такі вялікае супрацьстаянне, вялікая палярызацыя на лініі ўрад-прэзідэнт. І мы па тых ці іншых дзеяннях бачым, што і спадар-прэзідэнт, і ўрад таксама вельмі часта трактуюць тыя ці іншыя законы і палажэнні польскай канстытуцыі па-свойму. Вось. І я дапускаю такую магчымасць, што калі б, напрыклад, ось, Дональд Туск ўсё ж такі сказаў, все, я сыходжу ў адстаўку, так, і з'язджаю зноўку ў Брюссель, напрыклад, то спадар-прэзідэнт мог бы сказаць, а я не прымаю вашу адстаўку. І тут, скажем так, гэты канфлікт мог бы прывесці ўжо да вельмі сур'ёзнага канстытуцыйнага менавіта крызісу у Польшчы. Вось. А калі гаворка пра тыя наступствы, якія маглі б быць, скажем так, то акрамя таго, што гэтая афера неверагодна моцна б'е ў асобу Рафала Часкоўскага, то яна таксама кладзе вялікі цень на Марчына Кірвінскага, міністра ўнутраных спраў, які з'яўляецца шэфам усіх структур партыйных грамадзянскай кааліцыі ў Варшаве. Менавіта ён з'яўляецца вось тым шэрым кардыналам, які цягне за ўсе гэтыя ніткі і кіруе тым, што адбываецца ў варшаўскай палітыцы. Вось. І па шчырасці бараніць яго Дональду Туску вельмі складана, ось, але пры гэтым Марчин Кірвінскі з'яўляецца вельмі блізкім супрацоўнікам Дональда Туска. Таму, на мою думку, Дональд Туск будзе рабіць усё магчымае, каб Марчына Кірвінскага бараніць. Вось, любой цаной. Тваё вось адчуванне, каму гэта ўсё ж такі больш пашкодзіць? Вот Рафалу Часкоўскаму на таком варшаўскім узроўні, ці ўсё ж таку Дональду Туску на такім агульнапольскім? Я думаю, што ўсё ж такі перадусім, скажем так, у найгоршай пазіцыі знаходзіцца менавіта Рафал Часкоўскі. Вось, бо нават калі ён яшчэ меў нейкія думкі пра тое, каб нешта спрабаваць зрабіць у агульнапольскай палітыцы, то пасля выбуху гэтага карупцыйнага скандалу
не толькі карупцыйны, але агулам вось гэтага скандалу са шпіталем, ён, у прынцыпе, можа забыцца ўжо пра нешта, што ну, пра нейкія свае надзеі на нейкую там адбудову. Вось, таму, калі ў яго атрымаецца застацца да канца кадэнцыі на пасадзе мэра Варшавы, вось калі гэты рэферэндум, скажем так, гэта ініцыятыва з рэферэндумам не будзе эфектыўнай, ось, то, ў прынцыпе, гэта, хутчэй за ўсё, проста канец ягонай палітычнай кар'еры. І адзінае, што можа яго чакаць на будучыню, гэта пенсія ў еўрапейскім парламенце. Ось, калі ў яго атрымаецца здабыць неабходную колькасць галасоў і патрапіць. Ось, і патрапіць туды. Іншых варыянтаў у яго ўжо проста не застаецца. Ось, калі гаворка пра Дональда Туска, то ён для велізарнейшай колькасці вось гэтага электарату грамадзянскай кааліцыі з'яўляецца вось менавіта такім месіяй, так? Вось адзіным чалавекам, які здольны неяк там змагацца з правам і справядлівасцю. Вось, а калі мы паглядзім на ўзроўні падтрымкі вось права і справядлівасці грамадзянскай кааліцыі і пра тое, як выглядаюць на дадзены момант іхнія электараты, то абодва гэтыя электараты акапаліся ў акопах. Ось, яны моцна змабілізаваныя і моцна, як гэта сказаць, Палярызаваныя. і так, вельмі моцна палярызаваныя. То бок, нават нягледзячы на розныя аферы, яны так ці інакш, вось гэты жалезны электарат, так, якога ў кожнай партыі прыкладна там па 20-25%, так, яны неверагодна моцна аб'яднаныя вакол уласнага сцяга. Так, і адзін, і другі. Ось, таму, скажем так, для Дональда Туска гэты урон, ён будзе меншы, аніжэлі, вось, напрыклад, для Рафала Часкоўскага. І давай на заканчэнне гэтай тэмы апошняе. Якая рэакцыя магла б быць, ну вось, ведаеш, больш не ведаю, нармальнай, пазітыўнай, нейкай эфектыўнай з боку Дональда Туска? Тваё меркаванне. Ну, калі гаворка пра больш эфектыўныя рэакцыі, то я б разлічваў на нейкую хвалю адставак. Ось, калі б Дональд Туск выйшаў перад камерай і сказаў, што, слухайце, няма ніякай талеранцыі да такіх захаванняў. Усе асобы, якія так ці інакш запятнаныя гэтым скандалам, калі ласка, кладзіце партбілеты вось на мой стол. Так, партыя пазбавілася б, здаецца, дзясяткаў сваіх палітыкаў, але, здаецца, толькі гэта магло б затрымаць усю гэтую аферу і паказаць людзям, што палітыкі сапраўды нешта з гэтым робяць. Так, бо на дадзены момант, на жаль, усё выглядае так, што ўсё кіраўніцтва партыі, кіраўніцтва ўраду і кіраўніцтва ўраду і сам спадар прэм'ер зрабілі стаўку на тое, што перачакаем неяк. Вось, магчыма, яно там, ведаеш, неяк рассасецца, скажам так. Вось, на жаль, гэта можа прывесці да таго, што зробіцца толькі горш. Ось, і людзі, пабачыўшы такія вялыя і неўнятныя рэакцыі, яшчэ больш раззлуюцца на ўсю тую сітуацыю, якая адбылася ў шпітале. Працягваем сачыць за гэтай гісторыяй і пераходзім да наступнай тэмы. Прэзідэнт Польшчы Карэль Наўроцкі адабраў ордэн Белага Арла ў прэзідэнта Украіны Владзіміра Зеленскага. І на гэтым як бы канфлікт не скончыўся. Зеленскі адправіў свой ордэн у Польшчу поштай. Ён быццам бы ўжо нават дайшоў да палацу прэзідэнцкага. Іншыя украінскія чыноўнікі пачалі адпраўляць свае ўзнагароды. А польскія чыноўнікі, з таго, што я бачу, пачалі адпраўляць свае украінскія ўзнагароды назад ва ўкраіну. А потым прайшла канферэнцыя па адбудове Украіны ў Гданьску, на якую не прыехаў усё ж такі Владзімір Зеленскі, не прыехала яго жонка, першая ледзі Украіны. Слухай, падаецца, што канфлікт не тое, што не затухае, ён быццам бы раскручваецца далей. Як ты гэта бачыш? Была цэлая серыя вось гэтых возвратаў ўзнагародаў. Канешне ж, найвялікшая хваля была з боку Украіны. Так было, усе украінскія прэзідэнты, таксама шматлікія розныя іншыя чыноўнікі адмовіліся ад сваіх тых ці іншых польскіх узнагарод і адаслалі іх у Польшчу. Ось, як ты добра падкрэсліў, так, прэзідэнцкі палац у Варшаве пацвердзіў, што новая пошта украінская даставіла ім
ордэн белага арла, ад якога адмовіўся Владзімир Зеленскі. Вось таксама з боку польскіх чыноўнікаў найбольш яскравым, здаецца, прыкладам з'яўляецца Ярослаў Качынскі. Ось, які абвесіў, што ў знак салідарнасці і ў знак лаяльнасці у стасунку да прэзідэнта Польшчы ён таксама адмаўляецца ад украінскай узнагароды, ад ордэна Ярослава Мудрага, які быў нададзены яму, здаецца, 3 гады таму, так, у 2023, калі я не памыляюся, годзе. Так, то бок бачна, што на лініі урадаў, на лініі прэзідэнтаў паміж украінскімі і польскімі палітыкамі стасункі, здаецца, сапсаваныя, і гэта вельмі мякка кажучы. Вось. Гэта, на жаль, будзе, канечне, адбівацца і на стасунках паміж краінамі найбліжэйшым часам. Ось, але у Гданьску адбылася ўсё ж такі так вось гэтая канферэнцыя, якая была прысвечаная пасляваеннай адбудове Украіны. Канечне ж, гэтая канферэнцыя яна пра тое, што імаверна некалі там будзе, так, бо вайна ўсё яшчэ трывае, і пакуль што яшчэ не бачна вось нейкага заканчэння, ці што нейкія працэсы ідуць у накірунку падпісання, напрыклад, мірнага дагавору. Вось. Але ўсё ж такі такая канферэнцыя з'яўляецца таксама такім лакмусавым паперкам. Так, вось, і бачна, у якой кропцы мы зараз знаходзімся. Апошні тыдзень увогуле не было вядома, хто туды прыедзе, так, бо наконт вось менавіта Владзіміра Зеленскага, калі мы здымалі папярэдні выпуск, мы яшчэ не ведалі, якім будзе яго рашэнне. Вось, але, як мы бачылі, так, ён адмовіўся прыязджаць у Гданьск. Ну, і, дарэчы, здаецца, гэта было слушнае рашэнне. Вось, магчыма, яго нават калі б ён я думаю, што калі б ён вырашыўся прыехаць у Гданьск, то гэта магло б стаць нейкім там повадам для новай эскалацыі вось чарговай гэтага канфлікту. Бо, магчыма, напрыклад, падчас нейкай канферэнцыі пачалі б задавацца нейкія пытанні, не асабліва добрыя, скажам так. Ці, напрыклад, ён бы адмовіўся ад прэс-канферэнцыі, што таксама магло б быць успрынята вельмі дрэнна. Але у Гданьск прыехала украінская дэлегацыя, і пры гэтым дэлегацыя прыехала высокага ўзроўню. Бо, ведаеце, напрыклад, Украіна магла б выслаць нейкага, не ведаю, прэс-аташэ, вось, ці памочніка намесніка міністра, так. Але ўсё ж такі на чале дэлегацыі стаяла спадарня прэм'ер Украіны, якая асабіста прыехала ў Гданьск, і, дарэчы, у прамове таксама дзякавала Польшча за ўсю тую падтрымку, якая была цягам апошніх гадоў, што таксама, скажам так, добра падзейнічала, на мой погляд, на пэўную дээскалацыю гэтага канфлікту. Галоўным, канечне, трэба разумець, што ва ўкраіне ўсё ж такі зусім іншая палітычная сістэма, аніжэлі ў Польшчы. І у прэзідэнта Украіны значна больш паўнамоцтваў, аніжэлі ў прэзідэнта Польшчы. І, скажам так, найбольш канструктыўная і найбольш плённая супраца, канечне, магла б атрымацца на лініі прэм'ер-міністр Польшчы, прэзідэнт Украіны. Але ўсё ж такі прэм'ер-міністрка Украіны гэта таксама гэта далёка не нізкі ўзровень. На мой погляд, у дадзеных умовах, у дадзены момант, на фоне ўсяго таго, што адбывалася ў апошнія тыдні, на большае нельга было і лічыць. Таму вельмі добра, што ўсё ж такі гэта быў сапраўды высокі ўзровень, бо заўсёды могло быць горш. Заўсёды мог прыехаць, вось, як я казаў, нейкі намеснік міністра, так, ці памочнік шэфа офісу прэзідэнта Ўкраіны, ці нехта такой. Усё ж такі спадарня Свірідэнка, прыехаўшы ў Польшчу, паказала, што яны ўсё ж такі надаюць высокую, вялікую увагу удзелу ў гэтай канферэнцыі. Канешне ж, гэтая канферэнцыя, яна таксама не тое, каб скончылася чымсьці вельмі важным. Бо, так як я казаў пару хвілін таму, гэтая канферэнцыя гэта пра тое, што імаверна некалі будзе. Тут яшчэ вельмі рана казаць пра нейкія канкрэтныя крокі, да якіх гэта ўсё можа прывесці. Яна мае хутчэй на дадзены момант, хутчэй некае сімвалічнае значэнне, так.
Вось што будзе далей, паглядзім. Трэба, конечно ж, перадусім дачакацца нейкіх крокаў у напрамку заканчэння гэтай вайны. Вось чаго ўсе на дадзены момант спадзяюцца. Вось што будзе далей, час пакажа. Слухай, а што мы агулам ведаем пра кантакты паміж Наўроцкім і Зяленскім за гэты час? Ці былі нейкія спробы, ведаеш, патушыць гэты канфлікт паміж імі? Ну, я б не сказаў, што гэта былі ўсё ж такі спробы патушыць, а гэта былі спробы, скажем так, выясніць адносіны. Вось пры гэтым спробы завочныя, бо і спадар Наўроцкі і спадар Зеленскі абмяняліся вось такімі рэплікамі, рэмаркамі кожны ў свой адрас, якія яны рабілі журналістам. Калі гаворка ідзе вось пра гэты абмен такімі меркаваннямі паміж двумя прэзідэнтамі, вось то спачатку трэба ўзгадаць словы Владзіміра Зеленскага, які ў размове з журналістамі сказаў, што ўсе дзеянні Карля Наўроцкага яны накіраваныя менавіта на ўнутрыпольскі палітычны рынок. Вось што гэта робіцца дзеля нейкай унутрыпольскай палітычнай барацьбы. Так? Яму рэпаставаў Кароль Наўроцкі, сказаў, што не, тут гаворка не ідзе пра гэта, тут гаворка толькі вось ідзе пра гістарычную памяць і пра памяць ахвяраў валенскай резні. Пры гэтым праз даслоўна адзін дзень Марчин Пшыдач, гэта вось чалавек, якога можна назваць міністрам замежных спраў у кабінеце прэзідэнта Карля Наўроцкага, пачаў вось прыцягваць у гэты спор яшчэ і Дональда Туска, дарэчы, пацвердзіўшы тым самым, што, канешне ж, гаворка тут ідзе пра ўнутрыпалітычную барацьбу. І праз пару хвілін мы будзем абмяркоўваць яшчэ там вось адно даследаванне, якое якраз і паказвае, што, канешне ж, гаворка ідзе тут пра ўнутрыпалітычную барацьбу. Вось, і што тыя дзеянні, рэакцыя спадара прэзідэнта Карля Наўроцкага, яна, канешне ж, была прадуманая. Вось, нават калі на пачатку недзе там былі эмоцыі, вось, то паміж прапановай пазбавіць Зеленскага ордэна і фактычным рашэннем, а тым прайшло пара тыдняў. Вось, і цягам гэтых пара тыдняў дакладна ў кабінетах рабіліся аблічэнні, вось, і ацэньваўся эфект, які можа прынесці той ці іншы крок спадара прэзідэнта. Твае вынікі, што гэта ўсё ж такі пралічаная праца на ўнутрапольскую аўдыторыю, Кароль Наўроцкі зарабляе балы палітычныя. Слухайце, канешне, гэта ўсё так. Вось. І тыдзень таму ў нашым выпуску я сказаў таксама, што ў гэтага кроку спадара прэзідэнта ёсць свая логіка. Вось. І гэтая логіка сапраўды даволі зразумелая, бо антыукраінскі настрой, ён праходзіць вось такой сапраўды чырвонай лініяй праз усе электараты ад права да лева. Вось. І па рэакцыях польскага грамадства напрыклад, на дзеянні спадара Зеленскага, вось, якія сутыкнуліся просто з велізарнейшым супрацівам і велізарнейшым абурэннем. Ось. Таксама, як і рэакцыі палякаў на рашэнне Карля Наўроцкага, яны даволі адназначныя. Ось, я бачыў шмат людзей, якія далёка не выбаршчыкі права і справядлівасці. Вось, у інтэрнэце, напрыклад. Гэта вядомыя каментатары, вядомыя аккаунты, якія часам так пішуць пра палітычныя справы ў тым жа Твітары і іншых соцсетках, так? То нават сярод гэтых людзей падтрымка рашэння спадара Наўроцкага была сапраўды вельмі вялікай. Вось, таму, і тым больш, варта ўзгадаць, што яшчэ даслоўна 23 гады таму спадар Кароль Наўроцкі у інтэрв'ю польскаму тэлеканалу, калі яго спыталі, ён на той момант быў яшчэ шэфам Інстытуту нацыянальнай памяці, так? І калі яго спыталі пра вось вядомыя асобы з руху украінскіх нацыяналістаў, так, то ён сказаў, што гэта ўнутрыукраінская справа і гэта справа Украіны. Так што мы, як Польшча, не маем права вось казаць украінцам, каго там яны павінны шанаваць і гэтак далей. У дадзены момант ён паказвае зусім іншы падыход да гэтай справы. Вось, калі палітыкі мяняюць кардынальна на 180 градусаў свой погляд на тую ці іншую справу, гэта заўсёды азначае, што яны дакладна кіруюцца нейкім палітычным разлікам. Вось. Таму дзеянні спадара прэзідэнта у мяне здзіўлення не выклікаюць. Я, як і раней, лічу, што шкада вельмі, што так адбылося, бо гэта
моцна шкодзіць абедвум краінам і Украіне і Польшча, вось, але свая логіка ў дзеянні гаспадара прэзідэнта дакладна была. Мгм. На заканчэнне гэтага блока твой караценькі прагноз. Што будзе адбывацца далей вось паміж Украінай і Польшчай? Ну, калі мы паглядзім на ўвесь гэты канфлікт, то на дадзены момант мяч на баку украінскага боку. Вось. І менавіта ад дзеяння Украіны залежыць, ці гэты канфлікт будзе ці будзе адбывацца далейшая эскалацыя вось гэтага канфлікту, ці будзе нейкая спроба залагодзіць вось ці з часам нармалізаваць гэтыя стасункі. Дарэчы, калі гаворка пра дзеянні на ўнутрыпалітычныя рынок, скажем так, палітычны, так, то гэта тычылася не толькі спадара Навроцкага. Спадар Зеленскі таксама зрабіў гэта, вось надаў імя герою УПА аднаму з батальёнаў ЗСУ, то таксама дзейнічаючы на менавіта унутрыукраінскі палітычны рынок, так, дзеля нейкіх там сваёй палітычнай барацьбы на палітычным полі ўнутры краіны, так, таксама. Вось. Што будзе далей, паглядзім. Вось. На жаль, стасункі паміж палітыкамі вельмі моцна сапсаваны, і на гэта дакладна будзе патрэбны час. Вось. Таксама гэта, на жаль, вельмі моцна падзейнічала на антыукраінскія настроі ўнутры Польшчы. Вось. І выраз гэтага мы бачым у тых ці іншых чарговых інтэрв'ю, якія даюць тыя ці іншыя польскія палітыкі, так, антыукраінскія настроі пагаршаюцца, і, на жаль, гэта можа вельмі моцна паўплываць на нашу працу далейшую і на ўдзел Польшчы, напрыклад, у пасляваеннай адбудове Украіны ці ў супрацоўніцтве з Украінай у той ці іншых галінах, асабліва ў галіне вайсковай, што вельмі важна на дадзены момант. Як і казалі раней і заўсёды, што спадзяемся, што ўсё ж такі адносіны будуць паляпшацца паміж краінамі і паміж людзьмі, і пераходзім да наступнай тэмы. Кірыл, выйшла, можна сказаць, сенсацыйнае пытанне, яго вынікі пра давер палякаў і полек да польскіх палітыкаў. Што там такога новага, ці што там такога змянілася, што гэтае пытанне, вынікі гэтага даследавання сапраўды называюць сенсацыйнымі? Заўсёды казаў, што вось гэтае пытанне, бо гэта даследаванне ўзроўню даверу да польскіх палітыкаў, што гэтае пытанне не такое важнае, скажем так, звычайна, вось, але яно ўсё ж такі з'яўляецца маркерам вось пэўных здвігаў і пэўных рухаў у грамадскай думцы. Вось, і гэтае даследаванне паказала, як вось сталася вось гэтай лакмусавай паперкай, так, і паказала ўплыў таго, што адбывалася цягам 2 апошніх гадоў. Бо варта звярнуць увагу тут менавіта на 2 палітыкаў. Першы гэта Рафал Часкоўскі. Рафал Часкоўскі залічыў вельмі моцнае падзенне свайго асабістага рэйтынгу. Вось, там, здаецца, на 6,7%. Вось, упаў рэйтынг даверу да яго. І, канешне ж, то, скажем так, далёка хадзіць не трэба, каб зразумець, вынікам чаго з'яўляецца гэтае падзенне. Так, бо гэта прамое наступства вось гэтай аферы, якая выбухнула у варшаўскім шпіталі. Вось. І другі палітык, на якога, канешне ж, трэба глядзець, гэта спадар прэзідэнт Карл Навроцкі. Бо Карл Навроцкі ў гэтым даследаванні пабіў гістарычны рэкорд, які паставіў 3 гады таму Шымон Галоўня. Ось, рэйтынг даверу да спадара Карля Навроцкага наблізіўся да 55%, і цягам аднаго месяца падскочыў на 6%. Ось, і гэта таксама вельмі моцна паказвае, чаму Карл Навроцкі прыняў тое рашэнне. Так, бо калі вось цягам там пары тыдняў вырашалася, што рабіць з гэтым ордэнам, то людзі, якія ўваходзяць у склад палітычнага кабінету Карля Навроцкага, а сярод іх ёсць выдатнейшы і вельмі добры паліттэхнолаг Павел Шафернакер, яны дакладна аблічвалі, які можа быць уплыў рашэння спадара прэзідэнта. Ось, і мы бачым у гэтым даследаванні, што так, у спадара прэзідэнта атрымалася разгуляць вось гэтым на гэтай нацыяналістычнай, так скажем так, струне, так, у настроях польскага грамадства, і згуляць таксама на настроях антыукраінскіх. Пры гэтым яны адбіліся пазітыўным
эфам, так, сярод розных электаратаў, не толькі электарату права і справядлівасці, але таксама сярод людзей, якія падтрымліваюць іншыя польскія палітычныя партыі. Ці ёсць яшчэ нейкія палітыкі, на каго варта звярнуць увагу ў гэтым даследаванні? Ну, насамрэч, вось два галоўныя палітыкі, так, гэта Караль Наўроцкі і Рафал Часкоўскі. Вось, ну і таксама, канечне ж, варта паглядзець на тое, што адбываецца з Дональдам Тускам, напрыклад, з іншымі палітыкамі кааліцыі. Вось, напрыклад, той же Радаслаў Сікорскі, які знаходзіцца ў гэтым рэйтынгу на другім месцы. Вось, калі гаворка пра Дональда Туска і пра Радаслава Сікорскага, то іхнія рэйтынгі амаль што ўвогуле не змяніліся. Вось, яны затрымаліся на адным месцы, і гэта паказвае на тое, што, напрыклад, вось той скандал, які адбываецца ў Варшаве, ён пакуль яшчэ не б'е вось менавіта у галоўных палітыкаў партыі, так? Пакуль амаль што ўся адказнасць кладзецца людзьмі на менавіта Рафала Часкоўскага, як непасрэдна адказнага за той бардак, які адбываецца ў варшаўскіх партыйных структурах. Быццам бы на гэтым у нас усё, што хацелі, абмеркавалі, што не хацелі, не абмеркавалі. Гэта быў падкаст зроблены ў Польшчы. Калі ласка, падтрымлівайце нас праз каментары, праз лайкі, праз данаты на Баймі Кофі ці Патрыёне. І таксама папярэдне, як мы ўжо казалі, запрашаем вас у апошнія выходныя жніўня на другі дзень народзінаў падкаста зроблена ў Польшчы. Пакуль што захавайце сабе дату, выходныя, і падрабязнасці будуць з'яўляцца бліжэй да падзеі. І да сустрэчы ў наступным выпуску. Дзякуй, што былі сёння з намі, ось, і працягвайце падтрымліваць нас. І да сустрэчы праз тыдзень.